Толькі буду я толькі ведаць, і ўсё. Потым памру я, Ну і вот ніхто видишь, больш не я же с будзе тобой ведаць. поделилась. Ну, Ты так. теперь можешь наезжать на 5 кого-нибудь. слов. Чего Дякую. выругаться? Прагаворкі. Прывітанне. Зноў з вами я, Максим Хлябец, і Нахоміш, і перадача «Гаворка пра гаворкі». І мы сёння паразмаўляем з госцем, гэта Аксана Боровач, і пра яе мясцовыя дыялекты ці дыялекты яе мясцовасці, пра якія мы нічога пакуль не ведаем. Прывітанне. Оксана. Привитание. Ну што, Оксана, ты ўвогуле гаражанка такая берасцейка, наколькі мы ўсе ведаем, але перыядычна пішаш у сваім фейсбучыку, адгадайце-ка, як там пішацца дакладней, што значыць тое ці іншае слово, і прыводзіш нейкія дыялектныя словы. Увогуле, адкуль ты іх ведаеш, чаму ты імі цікавішся? Я задаю загадки по словам, которые я подслушала, когда я ездила в командировки в всякие разные районы, отдаленные от Бреста. Чамусьці ж яны павінны табе лягаць на сэрца? Няўжо няма ніякіх асацыяцый з мамам, татам, бабулей, дзядулем? Ну, это очевидно, что интерес к этому у меня есть исключительно потому, что я не могу сказать, что я детство провела в деревне, но я очень часто ездила в деревню, там, где жили бабушка с дедушкой. Это деревня Комаровка в Брестском районе, практически на границе с Украиной и Польшей. И там говорили не так, как в городе, как в детском садике, как люди между собой. И ну, как-то меня еще тогда это удивляло. Думаю, ну, странно, что это они так все не так говорят. Вот. Я стала прислушиваться, запоминать какие-то слова. Вот. И теперь они, когда уже там никого нету, ни бабушки, ни дедушки, и не с кем поговорить по-своему, я почему-то все время вспоминаю. Особенно тогда, когда езжу по командировкам, разговариваю с чужими бабушками, они что-нибудь такое слово скажут, я думаю, о, моя бабушка тоже так говорила. І сёння ты прапануеш нам абмяркоўваць 5 камароўскіх слоў, з якога пачнем. Ляготки. Максим, твоя частка. Насамрэч, першае, што мне прыходзіць ў галаву, гэта слова ляготкі, лёгкі. Але хутчэй за ўсё гэта не тое, так? Ляготки – это существительное во множественном числе. Тады мне яшчэ другое, што мне другая версія ёсць, гэта ягадкі. Ну, то бок гэта нейкія тое, што збіраюць у лесе, калі бабулі, там, калі гэта ж маленькае, то хочется сказаць ягодки, ну, ляготки. Ну, почти. Ляготки – это действительно вкусно и съедобно. Но это не обязательно ягодки. То бок ты хочаш сказаць, што я не угадаў? Нет. Мне падаецца, што нехта выйдзе з перадачы хутчэй. А я ведаю правільны адказ, таму што я сачу за фейсбукам Оксаны, і яна там неяк задавала гэтае слово, і хтосьці нават правільна адказаў. Каким-то чудом. Так, таму што я, вось калі прачытала, я б не адгадала, шчыра кажучы. Ну, то есть у мяне не было версіі з гэтым. Я ўжо магу сказаць правільны адказ? Вы ўжо мне дазваляеце? Не, ну яшчэ добрыя ляготкі, калі не ягадкі, гэта мякаткі, магчыма, нейкага хлеба. Што ты мне так глядзіш? Гэта неправда, ну так. Не падавіць ляготкай. Так, мякі з хлеба, які ведаеш, калі толькі яго спяклі, ты дастаеш у ляготкі, ён яшчэ там не... Ну, возможно, такое значение и есть, но нас так не называли. То, что ты описываешь таким словом. Насамрэч я таксама не ведаю, нават вось тое, што я сказаў, гэта адзінае, што мне ў галаву прыйшло, і нават не магу сказаць зараз, што гэта можа быць. Ляготки – это вкусняшки, сладости. Ну, вось я спрабавала гэтае слово адшукаць па нашых слоўніках усялякіх, і яго не было. Я ўвогуле вельмі шкадую насамрэч, што ў нас няма такога нейкага вельмі грунтоўнага слоўніка, які б уключаў і дыялектныя словы таксама. Ты б одни ляготки їла б і їла. Поїж нормально. Задай нам яшчэ одну загадку якую. Еще одно слово. Слово «віте». Вітера. Ну, гэта самае простае слово, божачкі, нарэшце я нешта буду ведаць. У маёй вёсцы таксама кажуць «віте», гэта ў значэнні «вы», то бок звяртаючыся да людзей, якія прыйшлі там, ці да дзяцей. «Ви ты будзеце жраць іх?» Ці есці, ці їсти будете, ці ні? Чи ні? Будете їсти чи ні? «Віте». Вось, таму мне падаецца, што гэта адзін і той жа будзе варыянт, таму што вельмі складана мусіць прыдумаць нешта. Але вітара я ні разу не чуў, і калі казаць пра вітара, мне адразу
іншае ўспрыняццё будзе, таму што, магчыма, В літара гэта як У нескладовая, і Л, можа, літара, але калі віта, гэта дакладна вы. Давай, скажи, што я правы. Да, это Похвали так. меня. Но я на самом деле запомнила это совершенно случайно. То есть оно как-то так всегда естественно звучало. Там, Так. там «Мамо, Віти будете?» чи там «Бабо, Вітера ходили?» Я как-то не обращала внимания. А только потом тогда, когда я попробовала записать это, я подумала, боже, как это написать? Ну, какими словами? Какими буквами? Віте, Вітера. Это раздельно пишется. Віте или слитно. Непонятно. Ну, насамрэч, гэта вельмі характэрнае палескае слово. Максім, канешне ж, ты адгадаў, таму што ты сам з Бярозаўшчыны, дзе арэал гэтага слова таксама распаўсюджваецца. Яно для нас такое простае, такое відавочнае, што мы часта яго не заўважаем, а насамрэч гэтае слово лакуецца на такой досыць абмежаванай тэрыторыі. Гэта Падляшша, гэта вось Валынь і гэта наша заходняе Палессе. Вось там, дзе у розных фанетычных варыянтах гуляе гэтае слово. І я калі рыхтавалася да перадачы, спытала нашых падляшскіх беларусаў пра гэтае слово, у іх яно з дыфтонгам «віета». Вось неяк так вымаўляецца, і яны кажуць, вось у прыватнасці Ян Максімюк адказваў, што ён звяртаецца так выключна, гэта такая паважлівая форма, напрыклад, да мамы, да кагосьці старэйшага. То есть у іх ёсць і вы таксама, а ёсць гэтая паважлівая форма «віте». У нас, напрыклад, на Берасцейшчыне «віте» гэта проста у назоўным склоне замест «вы». Ну, это слишком просто было. Нужно посложнее. Гэта проста, ды не проста. Ну, хіба што проста адгадаць. А вось слова «забратыся» мне яшчэ падабаецца. Ты прапанавала? Да, забратыся. Ну, мне падаецца, што гэта таксама простае слово, таму што забратыся на печ можна. То бок, залезці на печ, і, ну, так казалі мае таксама бабулі, гэта дакладна. Вось забратыся, 100% я чуў гэтае слово, і мне падаецца, што ну, у маім варыянце яно дакладна ёсць у маёй вёсцы, таму гэта, магчыма, аднолькавае, але можа быць і па-іншаму. Ну, это было бы слишком просто. Забратыся, ну да, это прямое значение, но есть оттенок такой, знаешь. Гэта Якога першае колеру? значэнне. Першае значэнне гэтага слова, сапраўды, так, забрацца, гэта залезці кудысьці або ўверх, або ў глыбіню закапацца, забратыся. Ну, то есть тое, што патрабавала нейкіх высілкаў, каб дасягнуць гэтага. А яшчэ гэта можа не тады, калі вы кажаце, што гэта яшчэ адны нейкія там адценні, забратыся, слова брат, так, то бок расей пабратацца з нейкім, магчыма. То бок стаць братам з нейкім яшчэ чалавекам, ці проста калі там братаюцца людзі, там, о, прывітанне, там, о, ідзі да сюды бухнем, і вось у вёсках кажуць, гэта значыць, што забраталі, типа забратыся ўжо, там, ці забратыліся ўжо. Па-моему, у Максіма добра атрымліваецца прыдумваць новыя Да. словы. Что, гэта неправда? Нет. Вы мне зараз падманываете. Давай попробуем с какой-нибудь фразой угадать. Например, баба пытается «Де дід?» и отказывает ей. «Ай, десь забрався». Все, таксама моя вёска таксама падобна на гэта, забрався ды пайшоў. Кажуць, Вот. таксама, але, ну, забратыся у такім варыянце я не чуў ніколі, але калі забрався ды пайшоў, гэта якраз, калі кажуць, як дзе дід, де дід, кажуць, забрався ды пайшоў, там, в магазин, ці на рыбалку, ці некуды яшчэ, так кажуць таксама. У нас очень часто говорили «без пайшов». «Десь забрався собі». Не, у нас так ніколі не чуў, можа быць, яшчэ моя матуля дзе-небудзь так кажа, але я памятаю дакладна, што забрався ды пайшоў, зменіты, казалі дакладна яшчэ адзін дзеяслоў пасля. Так. Ну, насамрэч так, гэта проста такое элементарнае для нас забратыся, вось просто трошкі з другой прыстаўкай. Але вось цікава значэнне, таму што сабрацца вось у класічным нашым разуменні мы разумеем вось гэтая падрыхтоўка да нечага, да? А вось у дыялектах нашых забратыся гэта ўжо факт, які адбыўся. Гаворка пра гаворкі. Яшчэ у нас ёсць слова вырапыты. Мои любимые. Ну, у меня все слова любимые. Ну, гэта самае, тоже очень люблю. ну, для мяне ўсё слово простае, правда ж? Ну, ведаеце, ёсць такое вырапеніца, ці там, ведаеце, там жывёлы, ці там людзі могуць вырапеніваюцца, типа, выёжваюцца. Ерепениться. Так. Вось, мне падаецца, што гэта дакладна такое слово, што ты там вырапенішся? Што ты, Оксана, вырапенішся, ці інна? Нет, вырапытысь. Вырапытынішся. Вырапытысь. Ну, тады яшчэ можа быць варыянт, як гэта ад слова вырабыты, то бок нешта зрабіць,
і гэта нешта дрэннае, калі зробіш. Ну, от, нарабіў, там, ці вырабіў, ці вырапытыў. Ну, вось такім значэнні. Ты фантазер, Максим. Ну, гэта ж праўда. Ну, гэта маей Нам трэба касмічнай кантэкст. вёсцы, так кажуць. Нам трэба контекст, Оксана. Ну, если я скажу с контекстом, сразу станет понятно. Ну... Чого ти на мене вирипився? Вылупыўся. Це наїзд. Лупаки свої вирапив і сидить. Карацей, тады таксама так вельмі проста тады атрымаліваецца, таму што, ну, вось так, калі там... Ну, гэта выёжвацца, слухайце. Нет. Так, гэта... Та лупаки вирапити. Так, ну так, иди сюда, на. Вось так, ну, гэта ж вось, карацей, такое, як гэта... Ну, нет, это не выёживаться. По-быдляцки там усе Это я поводзіць. сижу себе спокойно, да? Вот никого не трогаю, а ты мне говоришь, чего вырапилась? Ну, але... Я ж не специально вылупилась на тебя, так Але калі я получилось. так кажу, гэта, значит, я хочу, каб до себе ведаеш, там, як чапляюцца, там, дай закурить. Вы разумееш, ты спокойно сидишь, я говорю, что ты вырупилась. Мне падаецца, што гэта вельмі падобнае. Вы спрашаецесь, але насамрэч вы абое маеце рацыю. Таму што так, вырапыты гэта вылупіць, насамрэч вылупіць вочы, вытарашчыць вочы яшчэ можна падбіраць. Але не проста вырапыты вочы, а яшчэ суправаджаць гэта крыкам, як правіла. Ну, прынамсі, гэта так тлумачыць этымалагічны слоўнік дае такое значэнне, што, як правіла, гэта менавіта з крыкам. І вось, праўда, адкуль гэта, вось чаму вырапыты, можа быць, гэта звязана з рыпам нейкім, і вось проста, ну, мы ж малюем часта словамі, малюем вобразы нейкія. І, магчыма, гэта вось проста настолькі вылупіць гэтыя вочы, што гэта вось здаецца, што яны зараз вырыпнуць, ну, з рыпам вылецець, зарбіць. Магчыма, нейкая такая матывацыя ў гэтага слова, але вось так. Интересно, первый раз такое слышу. Но у нас говорили это в таком контексте, вот именно, что вот кто-то насупился так и сидит, вот типа зыркает так, ты чего вырыпався? Да. А яшчэ можна казаць вырачыць. І ведаеце, ну, так, ад слова рак. Да. Рак, ад слова рак, да. Я думаю, што гэта, карацей, сінонім сурочасць, напрыклад. Ну. Не. Што не? Ты думаеш, мы тебе поверым? Давайте лепш наступнае слово абмяркоўваць. Наступное слово. Апошняе. Длупатися. Карацей, длупатися. Длуп. Ёсць такі трэнер футбольнага клуба. Длуп. І мусіць, ад гэтага і пайшло. Але мне падаецца, што длупатися – гэта нечым займацца, што табе непрыемна. То бок, добра, і ці яшчэ можна сказаць, што типа калупацца ў нечым. О, да. Карацей, ну, я вось і кажу, што гэта вельмі марудна павінна быць, доўга і не падабацца. Вось, гэта корпацца ў нечым, у гаўне нейкім. Корпацца, гэта будзе длупатыся. Але такога слова я не ведаю, і гэта толькі маё меркаванне. То бок, гэта моя такая згадка. І у нас такога слова ніколі не чуў. Вось на Бярозаўшчыне ніколі такога не чуў, і мне нават вось вельмі дзіўнае такое слово длупатыся. Мы дома так до сих пор говорим, что ты там длупаешься. Да, ну, Я не буду с этим длупаться. А мы з Аксанай, атрымліваецца, суседзі, таму што ў нас таксама на Каменеччыне ёсць гэтае слова, і яно мне вельмі добра вядомае, тым не менш мне цікава было пашукаць, што яно вось насамрэч значыць, як яго патлумачыць. Ну так, сапраўды калупацца, але цікава, што мы запазычылі яго з польскай мовы. Там гэта абсалютна нармальнае літаратурнае слово. Длубач абазначае, у нас таксама ёсць фанетычныя варыянты длубацца, акрамя длупацца, да? І абазначае, вось, можна калупацца, а можна пароць нешта, таксама. О, да, да. У гэтым значэнні. Пароць каго? Пароць, ну... Вось, ты, Максим, пра гэта не ведаеш, канешне. Не, ну пароць, поркай займаюцца... Это шитое, распарываться, нитки вот колупать или длупаться с этим. Це чисто про жаночую працу тут гаворка ідзе. Так, феміністкі ўключайцеся. Напэўна, ўключайцеся. жанчыны і прыдумалі гэтае слово. По-любому, так, это ўжо ну, всё. Вось, але цікава, што ў польскую мову яно прыйшло з праславянскай мовы. Там таксама было такое слово, і я вось нават падгляджу свае запісы, яно гучыць як долбаці. То есть вось уявіце, што дзяўбаць і длупаць гэта фактычна одно і тое ж слово, просто длупаць мне мозг, да. Точно. Ну, гэта ўжо значыць аднолькавае слово з вырапатыся. Ну, прыкладна, калі так, калі даўбаць, ці вось, ну, выёжвацца, ну, карацей, так. Не, длупатыся. Длупатыся. Нам гэта ўжо трэба спыняць, калегі.
Давайте ўжо развітвацца трошки. Трошки развітвацца. Мне яшчэ цікава было пытанне спачатку да сябе. Як ты наогул уяўляеш сабе слоўнік дыялектаў? Это уяві сабе одно беларускае слово і 500 вёсак, дзе ёсць розныя яго значэнні. Такі вось слоўнік будзе дыялектны? Я вельмі лёгка уяўляю сабе такі слоўнік. Не дыялектаў, па-першае, а ўвогуле проста, напрыклад, беларускай мовы. І проста ёсць слоўнік літаратурнай мовы, а ёсць просто быў бы слоўнік беларускай мовы. Ну, ён ёсць такі, але проста недастаткова ў ім тамоў. І усе гэтыя слоўнічкі маленькія, якія там энтузіасты ці не энтузіасты, кафедры выдаюць асобна, там слоўнік такога-то раёна, такой-то вёскі, ўсё аб'яднаць у адным, а яшчэ лепш у электронным варыянце. Ну, круто ж было б. Рыхтуешся ты да нашай перадачы і падглядаеш. А мне все равно, мне так непривычно все эти слова видеть в словарях. Мне кажется, вот они как-то есть в виде каких-то образов, в виде каких-то фраз таких коронных, которые прям голосом бабушки, например, или мамы звучат в голове. Как это можно записать и объяснить? Ну так, тому ты думаешь, вось я толькі ведаць, і ўсё. А потым памру я, ну, і вот ніхто больш не я же будзе с тобой ведаць. поделилась. Ну, ты так. теперь можешь наезжать на кого-то. 5 слов, Чего дякую. вырапился? А ты не долупайся тут. Я не длупаюсь. Ой, гэты балаган трэба спыняць. Мы вельмі дзякуем нашай госці Аксане Бровач за тое, што яна была з намі, падзялілася тым, што ў яе ў галаве, і тым, што яна не вельмі хоча бачыць у слоўніках. Як заўсёды, запрашаем вас дзяліцца каментарамі, пісаць, якія словы ў вас ёсць, прапаноўваць нам свае словы для абмеркавання. Подписывайтесь на наши каналы, диалекты у Ютубе сможете отшукать. Подписывайтесь на Оксану Бровач у Фейсбуку, потому что там можно атрымаць яшчэ некалькі слоў з яе вёсак, з яе дыялектаў. І подписывайтесь яшчэ на нас таксама у Фейсбуку, у Твиттере, у ВКонтакте и где только можно, где только отшукаете. Диалекты рулять. Ты на меня навесил теперь обязанность. Так. Ну, мы так, конечно, записали, по-моему. Что будем робить? Перапишем? Гаворка пра гаворкі.